Свет веселый, яркий аллея. Тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Ледзь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна. З камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна. Што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пожарная бяспека з роем. Наш пожарный план. Добрага дня! Вітаю, Рой! Добрый день! Што гэта? Конкурс па пажарнай эвакуацыі? Ага, сем'і могуць удзельнічаць разам, папрактыкаваць эвакуацыю і падрыхтаваць план, каб не панікаваць. Хто пройдзе, атрымае налепку «Бяспека». Ого, гучыць файна! Ха-ха, хочаш узяць? Наперад! Божухна! Што адбываецца? О, не! Вэрхал! Што б яны рабілі, калі пачаўся пажар? Не, ні за што! Я мушу ў гэтым разабрацца! Любая, ты вярнулася. Вось, паглядзіце! А? Сямейная пажарная эвакуацыя? Што гэта? По-мойму, выглядае весела. Паўдзельнічаем? Так, так! Я таксама хачу! Значыць, усе згодныя? Цудоўна! Пачынаем зараз жа! Праз тыдзень мы ўдзельнічаем у вельмі важным конкурсе. Давайце навучымся, як выратавацца падчас пажару. Згода? Так! Добра, паглядзіце на гэту схему. Хто скажа, колькі ў нашым доме выхадаў? Я скажу, я скажу! Добра, што далей? Не ведаю. Думаю... А, вось дзверы, Люсі! Ясна! Тата! Не бойся, тата заўсёды цябе выратуе. Падрыхтуйцеся, хутка пачнецца конкурс. Калі зазвініць трывога, у вас будзе 3 хвіліны, каб пакінуць дом. На старт, увага! Дым на падлогу! Не хвалюйцеся, рабіце, як на трэніроўках, ясна? Так! Так і зробім. Рушым да першага выхаду. Тата! Дзверы загарэліся! Не страшна, тады план Б. Акно! Акно! Мілы, і акно загарэлася! Усё будзе добра. Мы выберамся. Засталося 30 секундаў. Мама, заднія дзверы, там трэці выхад. Правильно, заднія дзверы. Добра, хутка на выхад. Так. Сара! 10 секундаў. Здаецца, я не спраўлюся. Пакінь мяне, паклапаціся пра дзяцей. Што ты выдумала?
Я ніколі цябе не пакіну. Три, два, один. Квіншую, у вас атрымалася. Ого, круто, тата! Так. Трымай. Вы здолелі даць рады ўсім непрадказальным сітуацыям. Часта падчас пажараў людзі панікуюць і забываюць усе правілы бяспекі. Агню досыць 5 хвілінкам разрасціся да небяспечных маштабаў. Таму заўжды трымайце ў галаве план эвакуацыі. Зрабіце для сям'і карту, дзе ясна відаць усе выхады. Прызначце бяспечнае месца сустрэчы пасля эвакуацыі. Двойчы на год трэніруйцеся разам выбірацца з пажару. Важна паспрабаваць і днём, і ноччу. Такім чынам, калі здарыцца сапраўдны пажар, усе будуць ведаць, як бяспечна выбрацца з дому. Ясна, Рой. Усё зробім. Пожар! Пожар! Пожар дзе? Пожарная тренировка. Рой казаў трэніравацца і ноччу. Пачынаем. О, не, дайце нам паспаць! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.